Я ніхто. І ти тут. А што ён за чалавек такі? З цябе смяецца ўвесь офіс. Одного не хапай молодому человеку. Посады. Я, Ганна Павловна, жаніць собраўся. Не рано. Удала выйти замуж, дзяўчынкі мае. Для жанчыны вялікая справа, поверьте мне. О, які муж у цябе, вось гора дык гора. А ты ніколі не чуў, што чалавек створаны для грамадства. А я яе не ў прыслугі рыхтавала, а замуж за прыстойнага чалавека. Поступила анонімка на Аристарха Владимировича. Іди до Вишневського і просися. Ти прийшов посміятися з мене? Я звичайний слабий чоловік. Ти був сумленний до першої зустрічі з Нестачей? Ну я ж казав, доктора,